Прывітанне, даражэнькія, з вами зноў я Зміцер і 13-я частка жыцця раззброенага чалавека Сергея Пісецкага. Спрабую зноў запісаць в непадыходзячых умовах, спадзяюся, все выйдзе нормально даволі. Калі цэніце, што я раблю і яно вам падабаецца, ставьте падабайкі, пішыце каменты і, што вельмі важна, расшарвайце, што больше народу магло паслухаць. Ну, поехали. З Сабанам і Якубам мы правялі нараду. У нас быў чэк ангельскага банку, перароблены з 5 фунтаў стерлінгаў на 300. Мы пастанавілі прадаць яго цяпер, а пасля падрыхтаваць некалькі чэкаў і рэалізаваць іх у вялікіх гарадах Польшчы. Новы чэк быў на прозвішча М. Левін. Я здзівіўся, чаму выбралі такое прозвішча. Да таго ж я не падобны да жыда. Высветлілася, што чэк той быў даўно перароблены. Яго збіраліся прадаць праз знаёмага Якуба, жыда Геніка. Але той спужаўся і адмовіўся. Так мяне паінфармавалі. Аднак у мяне было адчуванне, што супольнікі не сказалі мне ўсяго. Каб не перарабляць чэк, бо і цяпер ён не выглядаў свежа, вырашылі не мыць яго нанова, але да прозвішча Левін дадаць 3 літары «скі». Тады прозвішча будзе Лявінскім, а літара «М» можа быць як першай літарай жыдоўскага імя, напрыклад, Мойша, так і хрысціянскага, напрыклад, Мар'ян ці Мікалай. Аднак для спрашчэння вырашылі пакінуць маё імя Міхал. Абгаварылі тэкст даведкі пра мяне. Дзеля гэтага мы вывучылі вайсковыя мапы віленскага ваеводства. Месцам майго сталага пражывання выбралі новае сяло, воласць Граўжышкі Ашмянскага павету. Гэтая вёска знаходзілася за 40 кіламетраў ад Ліды і 12 ад Ашмянаў. Рэшта маіх асабістых дадзеных: селянін, халасты, каталік. Сабада сабраў рэчы, патрэбныя для пераробкі мяне ў вяскоўца: чорную суконную куртку тыпу расейскай гімнасцёркі, блюзу з кішэнямі, самаробныя порткі, боты з тоўстай скуры, аблезлую фуражку, мацеяўку, торбу і пугу. У той самы дзень я пайшоў да фатографа і зрабіў здымкі на пасведчанне асобы. Аддаў іх Якубу. Ён мусіў падрыхтаваць для мяне дакументы і каперт з Лёндану ад майго брата Юзіка. Я ж і Сабада склалі на беларускай мове ліст ад брата да мяне. Сабада перапісаў яго на добра падабранай ангельскай паперы. З ліста можна было даведацца, што мой брат Юзік Лявінскі жыве ў Лондоне, дзе валодае прадуктовай крамай, і жанаты з ангелькай. Дасылае мне чэк на 300 фунтаў, каб я дакупіў зямлі, адрамантаваў будынкі і набыў добрага коня. У лісце былі павучанні, што такое чэк, як яго прадаваць, і згадка асцерагацца шуканцаў. Ліст быў вытрыманы ў сялянскім стылі, з мноствам вітанняў і паклонаў для пералічаных у ім сваякоў і знаёмых. Усё было гатова. Мы чакалі толькі пашпарт і каперт, які Якуб абяцаў зрабіць на працягу 2 дзён. Мяне цікавіла, як пойдзе продаж гэтага чэку. Ад гэтага поспеху залежыць шчасце нашай далейшай кампаніі, якую мы вырашылі праводзіць вельмі хутка. Непакоіла мяне трохі такая акалічнасць, што чэк выстаўлены на вялікую суму. 300 фунтаў стерлінгаў цяпер немалы капітал, бо фунт паводле біржавога курсу варты 10 608 маркам. Увечары я спаткаўся з колькам, то і спяшаўся. «Хадзем», — сказаў мне, — «убачыш паляванне на карася». «Якога карася?» «Адзін фраер, прыезджы, прадаў некалькі дзясяткаў кароў, у яго мех марак, трэба палегчыць яго кішэні. Набраўся як свіння, трэба гэтага жлаба абчысціць». Гэта мяне не цікавіла, але я пайшоў. Усё адно, дзе было бавіць час. Зайшлі ў жахліва брудны шынок, падлога была засыпаная пілаваннем, паветра смуродлівае. Мы прайшлі за буфет, пакой ззаду установы. Хаця на надворку было яшчэ відна, тут спаліліся свечкі. Адзінае акно было завешана вялікаю аблезлаю коўдраю чырвонага колеру, з якой тырчалі брудныя шматкі ваты. У паветры віселі клубы тытунёвага дыму. Мы паселі за сталом, складзеных з 4 столікаў.
я ўбачыў мажнага мужчыну, блядына гадоў 50, што сядзеў у крэсле. У яго быў вялікі чырвоны твар, бычыны карак і дужыя рукі. На яго каленях сядзела кабета гадоў 30. Была толькі ў кашулі, маітках і панчохах. Гэта Манька рудая. Прашлячка, сказаў ціха Колька. Спойвае яго, цвёрды хам. Жлукнуць гарэлку, як ваду. Стол быў застаўлены бутэлькамі, гарэлкі і піва. На талерках ляжалі кавалкі кепскай каўбасы і тоўстыя лусты хлеба. Пры другім рагу стала сядзеў гарманіст, худралявы, маладзённы, з зеленаватым тварам і шклянымі, бясколернымі вачыма. Ён паклаў шчаку на інструмент і рэзаў шабусоўку. Карась мяў жаночыя грудзі, крычаў «Уха!». У такт музыцы ён біў абсцасамі аб падлогу. Манька біла яго па твары і крычала «Ах ты, халера, пусці, ну!». У далёкім куце пакою нейкі панурага выгляду бамбі заспяваў прастужаным голасам куплеты. «Вой, каб я быў, як той мой татка, трохі татка, трохі я. Дык кахалі б адну матку, трохі татка, трохі я. Джик-джик-джик». Колька пляскаў у далоні і мовіў мне на вуха. Трэба яго спаіць. Хоць цяжка, але час ёсць, ён наш. Манька сарвалася з каленяў карася і завіхалася перад ім, трасучы сцёгнамі і круцячыся вакол. Ён час ад часу ляпаў яе далонню па азадку і голасна рагатаў. Яна ў адказ біла яго ў твар і кідала позірк на Кольку. «Хто гэта?» – звярнуўся я да Колькі, паказваючы вачыма на бамбізу панурага выгляду, які спяваў куплеты. «Яе каханак, Фелікс Стырачнік». «Як яна так, каля каханка?» Колька засмяяўся. «І што з таго? Яны на рабоце. Зрэшты, яна яму не дасць. Гэта хіпішніца». Гарманіст прыпыніў гру і звесіў галаву на стол. Манька ізноў села на калені карася, наліла яму палову шклянкі гарэлкі і дадала піва. Сабе наліла толькі піва, выпіла і пачала паіць карася. «Пі, золатка, пі, каралевіч, каб цябе халера, як бавіцца, дык бавіцца, раз жывем, раз памрэм, пі!» Карась, ціскаючы Маньку, жлукціў са шклянкі гарэлку, кабета паставіла на стале сваю шклянку і пачала яго карміць. «Раззяў дзюбку, даражэнькі». Яна ўпіхвала яму пальцамі ў шырока раззяўлены рот вялікія кавалкі каўбасы, хлеба і, абцякаючы воцатам, кавалак селядца. «Абліжы мне, даражэнькі, пальчыкі, салодкія, як цукерачкі». Карась па чарзе аблізваў яе пальцы, мяне стрэсанула ад агіды. «Дзе вы яго знайшлі?» – спытаў Кольку. «Яго высачыў Давідка Шырмач. Скаповаў, што цёплы, бо ўзяў багата капусты за прададзены статак кароў. Можна было купіць яму скуры, але буйныя грошы схаваў у рэмень і апрануў пад адзежу. Прашляцкі жлоб. На яго напусцілі Маньку. Яна ўзяла яго в абарот. Пайшлі ў рэстарацыю, а пасля яна сюды яго прывалакла. Ну і поем, як у студню льём. Хацелі мы яго на стыркі ўзяць, але ён кажа, што не гуляе ў карты». У пакоі, акрамя мяне, Колькі, Манькі, карася, гарманіста і Фэлюса быў яшчэ Давідка. Худралявы, чорны жыт, вясёлы, рухавы. Ён распачаў гэтую работу. Манька крыкнула гарманісту. «Сашка, грай, стерва, кліент бавіцца, кліент плаціць». «Я плачу, грай!» – роў Карась. «Грай, бо моя мадама хоча мець прыемнасць». Гарманіст заіграў старога расейскага вальса на сопках Маньчжурыі. У пакоі з гучным смехам убегла не першай свежасці дзяўчына, худенькая, малая, на ёй была чырвоная сукенка. На яе белым твары блішчэлі вялікія чорныя вочы. «Маё шанаванне добрай кампаніі! Ах, як тут весела! Тарарарара!» пачала кружаляць па пакоі ў такт вальса. «Гэта я бярэ яго як ліпку», – мовіў Колька. «Гэта нашая залатая ручка, Андзя Авадзень». Дзяўчына ў чырвонай сукенцы кружаляла побач карася, пачала ляпаць яго далонню па карку. «Ах, як я люблю блондынаў!» – лашчылася яна. «А можа вы патанчыце?»
Карась паспрабаваў танчыць, але адразу ж паваліўся на крэсла так, што яно затрашчала. «Ужо ў чуб укінуў», — сказаў Колька. Давідка абцёр брудным ручніком стол, расчысціў ад бутэлек трохі месца і пачаў перакідваць на стале карты, заахвочваючы ахвяру да гульні. Карась адмовіўся. «Што там карткамі ляпаць? Я хачу бавіцца з дзяўчынкамі!» Манька з павагаю ляпала яго па твары. «Гэта я разумею, кавалер!» Андзя в адзень віскнула ў захапленні. «Такі палкі мужчына!» Карась сядзеў, разваліўшыся ў крэсле ў атачэнні дзвюх кабет, якія настойліва намагаліся яго спаіць. Выходзіла ў іх слаба, бо мужчына піў шмат, але не губляў прытомнасці. У расцярушаным мігатлівым святле свечкі у імгле тытунёвага дыму яны выглядалі фантастычна. Яны ўтваралі тры яскравыя плямы: белую, чырвоную і чорную. Іх абрысы увесь час перапляталіся. Чорная пляма была масіўная і нерухомая, як калода старога дубу. Чырвоная пляма пагладжвала яго па баках, як агонь. Белая, як снег, прысыпала яго і, здавалася, гасіла чырвонае полымя. А гармонь сутаргава ікала, выкідала ў пакой акорды гаманлівай полькі. Фэлюсь хрыпла рычаў. Прыйшоў туды ўвечар вось, убраны шчас, у кішэні нож. Бачу, ёсць Марцінка і Танька з Кацярынкай. Пакой, здавалася, віруваў у паветры. Яго поўнілі крыкі, тупаценне ног, віск кабет, рогат карася. Кабеты паілі ахвяру. Удавалі, што таксама п'юць, але спрытна вылівалі гарэлку на падлогу. Твар мужчыны прымаў дзікі выраз, вочы затуманьваліся. Тузануў на маньцы кашулю, раздзёр яе, кабета ўваліла яму моцна кулаком у нос, на твары карася з'явілася кроў. Ён камячыў надалей маньку за плечы, пакрываючы яе голы торс з плямамі крыві, што струмяніла яму з носа. Андзя в адзін здзірала з яго плячэй піджак. «Праца ідзе», — мовіў Колька, — «мыюць яго». Карась таргануўся, здзёр з манькі трусы і зваліўся разам з ёю на падлогу. Кабета роспачна вырывалася, але ён моцна прыціскаў яе ўсім целам. Раз'юшана сок пускаў пену з роту і намагаўся з ёю спарыцца. Андзя в адзень, седзячы на ім верхам, біла яго кулакамі па галаве. «Ах ты, люй! Ах ты, жлоб! Ах ты, ёлд!» Тады манька рудая крыкнула здушаным голасам. «Хлопцы! Што ж вы? Задушыць, халера! Ай, ай!» Фэлюсь і Давідка наскочылі да іх, пачалі разнімаць шчэпленых на падлозе людзей. Пакаціліся да дзвярэй, ствараючы пачварны клубок пераплеценых целаў. Карась гучна адрываўся і крычаў: «Не, не ўцячэш, красуня, не!» А гарманіст усё больш шалёна рубаў полечку. Перакулілі крэсла, потым столік. Колька ледзьве здолеў выхапіць з ліхтара свечку. Звярнуў да мяне твар. «Дапамажы іх разняць, ну даюць!» Мы пачалі разнімаць тых, хто біўся, але ў гэтым ужо не было патрэбы, бо Карась адпусціў маньку і ляжаў на падлозе, як вялікая чорная калода. У яго быў запэцканы крывёю твар. Яго цела ўстрасалі ваніты, жанчыны цяжка дыхалі. Манька рудая усцягвала на голае цела, што смярдзела потам, пакрытую пілаваннем з падлогі і чорнымі плямамі крыві падзёртую бялізну. Ёй кінулі сукенку. «Гэта бык, гэта бык!» — паўтарала манька, ці то са злосцю, ці то з пашанай. Андзя крывіла тонкія губы і сціскала кулакі. «Але ж я ўваліла яму, халера!» «А дзе рэмень?» — спытаў Давідка, падыходзячы да карася. «У мяне», — сказала Андзя, ляпаючы далонню ў грудзі. Мы абступілі стол, на які Андзя кінула тоўсты скураны рэмень з глыбокімі кішэнямі. Побач з ім паклала пукаты гаманец. Хутка на стале ляжалі вынятыя з рэменя і гаманца пачкі грошай. Колька адсартаваў іх і падлічыў. Было больш за 1 000 000 марак буйнымі наміналамі і каля 200 000 дробных. Мы адклалі ў бок дробныя, а рэшту пачалі дзяліць. Колька падсунуў да мяне 100 з банкнотаў. «Бяры, твая доля». «За што? Я ж нічога». «Бяры, бяры, гэта ўжо такое правіла».
На падлозе гучна хроп карась, у пакоі было ціха, усе размаўлялі прыглушанымі галасамі, напоўнілі пас карася дробнымі грашыма, у яго гаманец таксама паклалі трохі банкнотаў. Манька Рудая і Андзя Авадзень схіліліся над п'яным, зацягваючы яму рэмень і зашпільваючы адзежу. «Глядзіце, каб не прачнуўся», — сказаў Фэлюсь. «Ляжыць, як камень, рэзаць можна», — азвалася Манька. «Што вы з ім зробіце?» — спытаў я Кольку. «А што? Выкінем дзесь пад браму і ўсё. Знойдуць яго там, альбо сам прачнецца. А грошы?» «Што грошы?» «Паведаміць у паліцыю», — Колька махнуў рукою. «Гэтага ніхто не даведаецца. Недзе піў з нейкімі бабамі, можа абакралі яго, можа ў карты прайграў, можа згубіў. Як даведацца? Не ён першы». Мне было шкада абкрадзенага чалавека, і я адчуваў да сябе агіду. Я ахвотна б аддаў яму сваю долю. Фэлюсь, Давідка і Манька Рудая выйшлі з пакою заднімі дзвярыма, вынеслі карася. Я застаўся з гарманістам, Колькам і Андзяй Авадзень. Дзяўчына пачала лашчыцца да мяне. Яна была мне агідная. Я адпіхнуў яе. «Адчапіся. Чаму ты такі ганарысты? А можа, ты яшчэ цнатлівы?» Умяшаўся Колька. «Ён старэйшы злодзей, чым ты, курва». Дзяўчына пляснула далонямі па клубах і працягла свіснула. «Відаць, варшавяк, бо ў нас такіх няма. А як варшавяк, то што?» «А нічога», — сказала яна, — «знаю я і Варшаву». Крутанулася на абцасе і заспявала пісклява. «Варшава, Варшава, слаўны гарадок, залодзей як цукерка, курва як піражок». Праз пэўны час вярнуліся Давідка, Фэлюсь і Манька Рудая. «Ну і цяжкі чорт», — скардзіўся Давідка. «Дзе вы яго пакінулі?» — спытаў Колька. «Далёка адсюль, на сметніку», — адказала Манька. Мы пачалі піць, адзначаючы ўдалую справу. Позна ўвечары мы выйшлі з Колькам з цёмнага лабірынту завулкаў і пайшлі ў цэнтр гораду. «Чаму гэткі размазаны?» — спытаў мяне сябра. «Табе шкада карася?» «Так», — прызнаўся я. «Плюнь», — сказаў Колька. «Ён бы цябе не пашкадаваў. Ні аднаго абдзёр як ліпку. Ведаю іх. Можа, пойдзем да дзяўчынак, да грачанкі?» «Да грачанкі не пайду». «То хадзем куды яшчэ. Ведаю тут побач дзвюх цялушак, сёстры чарнявыя, вочы як вугаль, твар першай клясы і не шлёндры, ад жарсці кахаюцца. Ну?» Я пайшоў з ім. Неба было чорным, вуліцамі ганяў ветер, збіралася на дождж. Прахожых мала, гойдаюцца ліхтары. Як гэта ўсё бессэнсоўна. Гарэлка, карты, дзеўкі, жрачка. Здаецца мне, што я быў шчаслівы, калі галодны, брудны, абарваны, бяздомны бадзяўся днямі і начамі тымі халоднымі вуліцамі. Тады разам са злосцю, нянавісцю, горыччу меў жывое гарачае прагненне. А цяпер перанасычанасць, агіда, адсутнасць мэты. Гэта найгоршае, адсутнасць мэты ў жыцці. Цікава, у каго яна ёсць? Хто мае сапраўдную мэту ў жыцці? Мэта, дзеля якой варта нястомна працаваць з усіх сіл, і якая не станецца за год, праз 10 гадоў, альбо праз 100 дарэмнай, альбо зусім шкоднай. Цікава мне, хто яе мае? Мы цёгаліся вуліцамі з завулкамі, мінаем шматлікія камяніцы, ідём іуды, дзе ёсць дзве чарнявыя цялушкі, вочы як вугаль, твар першай клясы, не шлёндры. А вецер уздымаецца ўсё больш і замінае на месці, рве вопратку, і ўвесь час мучыць думка. У маёй кішэні грошы, забраныя паспудна ў п'янога чалавека, які нам верыў, які нас частаваў. Як гэта подла! Я здрыгануўся ўсім целам. «Холадна табе?» — пытае Колька. «Холадна. Нічога. Зараз прыйдзем на цёплыя ножкі, разагрэемся», — засмяяўся ён і пацёр далоні. Заўсёды тое самае, і гэта жыццё. Напэўна, яму цяпер холадна ляжаць там на сметніку, можа прастудзіцца. Бедны карась. Ідём вуліцамі, гойдаюцца ліхтары, енчыць вецер. Вось і скончана чарговая 13-я частка.
Да пабачэння, даражэнькія, да новых сустрэч.